Гэта відэагульня. Вось што адразу прыходзіць у галаву, калі чуеце гэты тэрмін. Гэта Atari 2600. І гэта прызнаная класіка. Хоць гульні вельмі простыя, а графіка вельмі прымітыўная, але яна мае шарм, якога ніколі не дасягнуць іншым. Аб'екты і персанажы ледзь падобныя на тое, чым яны павінныя быць. Але ў тым яе прыгажосць, што трэба карыстацца ўяўленнем. Гукавыя эфекты проста цудоўныя. І адсутнасць музыкі толькі паляпшае настрой. Гэтая асаблівая атмасфера, калі на двары поўнач, а ты сядзіш перад святлом тэлевізара пад гукі цвіркуноў. Atari пражыла больш за ўсе астатнія хатнія гульнявыя сістэмы. І калі людзі кажуць Atari, то звычайна маюць на ўвазе 2600. Але пасярод яе жыцця Atari стваралі іншыя сістэмы, якія выходзілі і правальваліся. Адной з гэтых сістэм была Atari 5200. Яна мусіла замяніць 2600. Хоць па іроніі, яна правалілася і знікла, пакуль 2600 працягвала ўзлёт. Чаму няшмат людзей памятае яе і чаму яна так хутка памерла? Бо гэта ябаная куча гаўна. Чаму? Ну паглядзіце на яе. Паглядзіце, якая велізарная гэта звяруга. Яна монстр. І навошта на яе дзверы? Гэта гульнявая кансоль ці ябаная шафа. Нават блок сілкавання важыць 1 000 000 тонн. Што ж, падключым сюды гэтага сучанага сына. Вось так. Прыбяром усё гэта гаўно. Куды цяпер мне падключыць другі канец? Хіба не мусіць ісці ў Atari? Ну, можна абшукаць усю сістэму, але вы не знойдзеце гнязда сілкавання. Ёсць асобная скрыня, якую трэба падключаць. Цяпер сур'ёзна, вы калі-небудзь бачылі нешта падобнае? Акрамя як на Atari 5200 я не бачу. Таму падключайце гэтую паскуду, з сістэмы ідзе адзін провод. Падключайце яго ў скрыню. Воу! Вы бачылі гэта? Гэта нядобры знак. Глядзіце, іскры, я не жартую. Карацей, блок сілкавання і тэлевізар насамрэч карыстаюцца адным проводам. Я не ўяўляю, аб чым яны думалі. Магчыма, яны думалі, што будзе зручней, калі будзе менш правадоў на падлозе. Але яны зразумелі, што праебаліся. Бо пазней яны перавыпусцілі Atari 5200 з традыцыйнымі 2 асобнымі кабелямі замест, вось гэтага. Але, здаецца, там было 2 порты для кантролераў замест 4. Цяпер нам трэба падключыць гэта да тэлевізара, але гэта будзе няпроста. Тыпа, паглядзіце на ўсе гэтыя кансолі. Кожная з іх мае ўласны блок сілкавання і відэакабелі, ці вось гэтыя дзіўныя скрыні, якія ўсе ідуць да аднаго тэлевізара. Таму я не ведаю, як мы зробім гэта, але нам трэба залезці назад і падключыць гэтую мерзоту. Трасса! Пра гэты тэлевізар можна забыцца. Ён надта перагружаны. Але нічога, бо я веру, што адзіны сапраўдны спосаб пагуляць у Atari на вось такім старым кавалку гаўна. Халера. Халера. Холера, холера! Бля! Сучий син. Який ж ти виродок тяжкий. Бля!
Цяпер, пасля ўсяго, што я прайшоў, давайце пагуляем у нейкую чортаву гульню. Ну, мы яшчэ ні ўва што не пагулялі, але я магу ўпэўнена сказаць, што картрыджы гаўно, бо яны не маюць назваў зверху. Тыпу, ды ладна, усе гульні для Atari 2600 мелі зручныя налепкі, каб можна было лёгка выбраць гульню. Але з 5200 трэба даставаць кожную, каб пабачыць назвы. Што за куча гаўна? Добра, паспрабуем гэтую. Окей, пагналі. Слухайце, калі я цісну кнопку ўключэння, тая скрыня робіць дзіўны клік. Я баюся, што яна можа выбухнуць. Гэты кантролер кавалак гаўна. Што самае істотнае, калі гуляеш у любую гульню? Магчымасць бля гуляць у яе. Калі бля можаш гуляць на ебаным кантролеры. Дык што рабіць, калі кантролер не працуе? Гэта гамон. Вось прычына, чаму сістэма правалілася. Вось! Няхай, у імя Бога, рай, пекла і ўсё паміж імі. Кожная істота на зямлі, у далёкіх галактыках, у сусвеце і мультысусветах. Няхай усе ведаюць, няхай усё гэта ведае. Гэты кантролер, курва, жудасны. Ну, праўду кажучы, гэтыя кантролеры мелі дурную славу за збоі ў працы. Але яны былі даволі наватарскімі ў свой час. Напрыклад, аналагавыя стыкі былі больш чуллівымі да рухаў. Тут была кнопка паўзы, якая, хочаце верце, хочаце не, была тады ў навінку. Таксама мелася па дзве кнопкі з кожнага з бакоў, якіх, на мою думку, крыху зашмат для такіх гульняў. І ўсе гэтыя пранумераваныя кнопкі. Што гэта, халера? Гэта тэлефон? Для чаго гэта ўсё? Каб размаўляць з іншапланецянамі, ці курванаўтамі, або астравырадкамі? Цяпер вось яшчэ, кантролер з трэкболам. Але гэта бязбожная мярзота, якая моліць аб апакаліпсісе. Паглядзіце на гэта, ён такі ж вялікі, як відзік ці DVD-прайгравальнік. Ён дастаткова вялікі, каб быць гульнявой сістэмай. Глядзіце, ён амаль такі ж вялікі, як Nintendo. Не, глядзіце, я думаю, ён крыху буйнейшы за Nintendo. Што за звяруга? Але галоўнае пытанне, ці працуе ён? Ну, працуе? Не, не працуе. Што за кавалак гаўна? Но, мы не можам пагуляць у гульні, але можам хаця б паглядзець на іх. Нам не трэба трываць гэтае гаўно. Існуюць альтэрнатывы. Вы ведалі, што можна падключыць кантролер ад Sega ў Atari 2600, і ён будзе працаваць? Разумееце, вось што цікавае ў Atari. Можна знайсці рэчы на любы густ, якія будуць сумяшчальнымі. Што наконт 5200, то існуюць кантролеры ад іншых вырабнікоў, якія створаныя, каб замяніць гаёныя кантролеры, з якімі выйшла гэтая сістэма. Таму давайце пройдземся па кібердарозе пад назвай інтэрнэт і паглядзім на іх. Пагналі! Ай, бля! Добра. Выдатна. Згуляем гэтую сучку. Бля!